139 сёлетніх выпускников установ агульной сярэдняй адукацыі в области атрымалі 100 балаў на централізаваных экзаменах, якія праходзілі 27 і 30 мая. Найбольшая колькасць табальнікаў у Кастрычніцкім районе Гродна – 21, 19 вышэйшых адзнак у Лічан, 15 у выпускнікоў Ленінскага района абласнога цэнтра. Таксама на 100 балаў здалі централізаваныя экзамены 12 школьнікаў Навагрудчыны. Лідар у прынёманні па колькасці атрыманых на ЦС табальных вынікаў Гродзенскі ліцэй нумар 1 імя акадэміка Астроўскага. На рахунку яго выпускнікоў 6 вышэйшых адзнак. Два сертыфікаты па 100 балаў на цэнтралізаваных экзаменах атрымалі 11 выпускнікоў установ агульнай сярэдняй адукацыі рэгіёна. З іх 4 жыхары Гродна. Два такія паспяховыя вучні ў Лідзе і па адным у Мастах, Слонімі, Ашмянах, Навагрудку і Зэльве.